Колькасць кіберзлачынстваў, учыненых самімі падлеткамі, у рэгіёне нязначна знізілася. Галоўную трывогу спецыялістаў выклікаюць факты, калі дзеці становяцца ахвярамі сеткавых ашуканцаў. Сярод распаўсюджаных схем заблакіравання аккаунтаў iCloud з наступным вымагальніцтвам. Фішынгавыя спасылкі і ашуканства пры куплі брэндавых рэчаў на перадаплаце. Дзеля абароны дзяцей Міністэрства ўнутраных спраў распрацавала комплексныя метадычныя рэкамендацыі і памяткі. Больше всего нас беспокоит те факты, когда наши подростки подвергаются киберпреступлениям со стороны мошенников. Поэтому разговор сегодня будет идти не только о профилактике самих преступлений, но и самое главное, нам не допустить совершения преступлений в отношении несовершеннолетних подростков. Ну и второй вопрос – совершение преступлений в общественных местах. Вас беспокоит вопрос нахождения несовершеннолетних в вечернее ночное время, когда они совершают преступления и правонарушения. Кроме того, разговор будет и задача наша посмотреть внимательно на нахождение несовершеннолетних в ночное время, которые не достигли возраста 16 лет. С пачаткам навучальнага года праваахоўнікі ўзмоцняць кантроль за правядзеннем маладзёжных дыскатэк і знаходжаннем падлетку да 16 гадоў на вуліцы ў начны час без нагляду дарослых.